хвалююся вельмі таму, што хачу падзяліцца з вамі вельмі такімі асабістымі рэчамі са свайго жыцця. Я не бачу сэнсу распавядаць нейкія фармальныя рэчы. Калі нешта будзе цікава, вы мяне запытаецеся, там, якая школа, які універсітэт. Але я шчыра упэўнена, што тое, што творцы транслююць праз сваю творчасць, тое, што іх хвалюе, што іх цікавіць, які яны выбіраюць візуальны стыль або невізуальны, нейкі іншы падыход. Усё гэта моцна бярэ свае карані ў дзяцінстве. І, па-першае, у тых моцных уражаннях, якія мы перажываем у сваім дзяцінстве. Вось, таму адразу паглыбляемся ў маё дзяцінства. Запрашаю вас у гэта падарожжа. Вось я калі рыхтавалася, таксама такую думку круціла ў галаве, што людзі могуць жыць у адной кватэры, у адной хаце, бацькі, дзеці, браты, сёстры, і з аднаго боку імець адзін і той жа вопыт, візуальны і вопыт жыцця, але розныя рэчы яны для сябе адтуль вазьмуць. Яны будуць звяртаць сваю ўвагу на нейкія розныя моманты, і нешта будзе ўражваць больш аднаго чалавека, а нешта больш іншага. У мяне будзе вельмі шмат пра вёску, але я большасць свайго жыцця пражыла ў Менску, у такой звычайнай кватэры на станцыі метро Пушкінская. Можа, хто-небудзь там побач жыў? Не? З пушкарей. Спартыўная? Добра, побач. Вось. Але я думаю, што вы больш-менш бачылі мае здымкі, і горада там, як бы, няма, пакуль што, мякка кажучы. Больш все ж такі трошкі іншых рэчаў. І вось кожнае лета, кожнае свята я ехала ў вёску разам з бацькамі. Сям'я ў мяне вельмі вялікая, і усе мае продкі, яны паходзяць з Падгародні. Ёсць такая вёска Падбалоце. Маленечкая вёска, яна зараз ужо амаль што знікла, там засталося, можа, чалавек 20 з 2000. Вось, і на гэтых тут карціначках вы можаце ўбачыць вакенцы, 90-годдзе майго дзядулі, трошечки такая вясёлая фотка, я яе рабіла, разблюр. Ну нічога, ўсё роўна я фотограф. Гэта пра настрой. Так. На жаль, у мяне няма шмат фатаграфій менавіта таго, як выглядала наша хата. Выглядае, але я думаю, што вы можаце сабе ўявіць, гэта шмат колеру, фарбавалі, колер выбіраўся з таго, што было. Ну, як бы ніхто не думаў такі, так, падлога павінна быць вось такога адцення, сцены такога. Не, была вось такая фарба, і яна неяк там размяркоўвалася па гэтых вакенцах, падлогах і дзвярах. Было вельмі шмат фіранак на каждом вакенцы, само сабой, канешне ж, куды ж без іх. І вось зараз у мяне таксама шмат фіранак, можа, убачыце хутка. Вось, ну і, канешне ж, вобразы, іконы. Гэта ўсё яшчэ моя вёска. Вось я ў ружовым тут нейкім світарочку, у кветачкі, гэта мае браты, сёстры. Мы разам там тусуемся. Ну і вось Беларусь заходняя, сям'я ў мяне моцна каталіцкая. І, канешне ж, кожную нядзелю свята да касцёла. І я скажу так, што для мяне, напэўна, гэта было самае прыгожае месца, якое я бачыла ў дзяцінстве. Гэта касцёл. Вось справа здымак, гэта фарны касцёл у Гародні. Мне падаецца яшчэ да рэстаўрацыі, таму што зараз ён выглядае трошачкі інакш, але гэта вось той выгляд, якім я яго запомніла.
Гэта ўсё з дрэва зроблены алтар такі. А злева гэта касцёл побач з вёскай, найбліжэйшы касцёл да вёскі маёй. Ён насамрэч вельмі такі маленечкі, утульненькі, але, дзякуй Богу, не раскрадзены. Там ёсць што паглядзець. І касцёлу ўжо больш за 400 год. Побач з ім знаходзяцца могілкі, якім ужо больш за 600 год, то бок больш за 6 стагоддзяў. Там хаваюць людзей. І вось все мае продкі, амаль што ўсе, там таксама на гэтых могілках пахаваныя. Для мяне гэта таксама важна адзначыць і распавесці, што смерць заўсёды побач, заўсёды разам з намі. Смерць – гэта частка жыцця. І я, як дзіцёнак, таксама ўсё мы разам наведвалі могілкі, пахаванні, і гэта важная такая рэч. Далей я хацела паказаць свае здымкі з розных часоў. І я думаю, зараз, калі вы ўжо мяне паслухалі, то становіцца відавочна, чаму я так люблю цэнтральную кампазіцыю. Іншая у мяне амаль няма, проста не ўмею, я не бачу. Вось заўсёды такая у мяне кампазіцыя. Выбар колераў, меланхолія. Я думаю, што гэта ўсё адтуль і шмат-шмат чаго іншага таксама з дзяцінства з майго. Зараз будзе больш зразумела. Гэта здымкі, якія я зрабіла таксама ў Падбалоце разам са сваёй сяброўкай Ульянай. Ёй прывітанне аддзельнае. Гэта вельмі важны чалавек у маім жыцці. Гэта 2020 год. Здымкі зроблены акурат у ліпені, недзе за месяц да выбараў. Просто мне іх важна сёння паказаць вам тут. Не ўсе з іх ёсць у Інстаграме, а нават калі ёсць, яны могуць там недзе быць далёка. Частку з іх я пазней выкарыстала ў сваім праекце, які я зрабіла для Гаўды Палоніі ў рамах гэтай стыпендыі. Частка просто вось такая. Не ведаю, мне спадаецца, тут каментароў не трэба. І яшчэ, што я хацела падзначыць перад тым, як распавесці пра Гаўду Палонію, я раблю розныя здымкі. Я, канешне, у Інстаграме транслюю нешта адно, але зарабляць трэба, мы ўсе ведаем. Я здымаю таксама шмат камерцыі, у мяне ёсць сток. Вось, напрыклад, бачыце гэтыя ручкі з кампутарам на стале? Вось гэту фатаграфію я прадаю на стоках. Адзін раз яе купілі, і я заплаціла за кватэру. Вось. А, напрыклад, якая-небудзь фотка, не ведаю, Неллы, гэта чыстая творчасць, якой за кватэру не заплаціш. Таксама, думаю, гэта важна прагаворваць, што я балансую зараз паміж тым, каб рабіць такое pure art і нейкія творчыя праекты, і паміж тым, каб зарабляць грошы. І галоўная мая такая мэта на бліжэйшы час пастарацца як мага бліжэй падвесці два гэтых кірункі і ў ідэале іх аб'яднаць паміж сабой. Таму што калі я раблю задужа па ТЗ, гэта шлях у дэпрэсію і у моцнае выгаранне. Вось, але, на шчасце, ёсць шмат музыкантаў, блогераў, з якімі мы супрацоўнічаем. Напрыклад, Стася вось тут сядзіць, гурт «Трава», і шмат іншых прекрасных людзей, Канва, Настачка, напрыклад, столькі прыгажосці наздымалі з ёй. Вось, таму, такая гісторыя, вось шчыра кажу, што ёсць рознае, бывае па-рознаму. І
гэта быў увесь уступ пра мяне. Калі я хочу зараз перайсці да праекту, які я рабіла у рамах стыпендыі Гаўда Палонія ў мінулым годзе. Калі, можа, у вас ёсць пытанні нейкія, вось як бы такія агульныя, задавайце, будзем рабіць дыялог. Ну, думайце, добра. Не буду давіць. Увогуле, хто не ведае, што такое Гаўда Палонія? Ці ёсць такія людзі? Добра. Значыцца, Міністэрства культуры Польшчы мае такую прыўкрасную стыпендыю, якая называецца Гаўда Палонія. Вельмі раю спрабаваць на яе падавацца. Стыпендыя суперпрыемная. Паўгады вам плацяць грошы, каб вы маглі існаваць, рабіць свае праекты, сваю творчасць. Таксама кампенсуюць кватэру, кошты за кватэру. Даюць грошы, каб можна было набыць нейкую тэхніку або матэрыялы, якія вам спатрэбяцца для рэалізацыі. Собственно, супер кайф. Шчыра ад сэрца раю спрабаваць. Галоўныя патрабаванні, праект, які вы падаёце на гэтую стыпендыю, ён павінен неяк спалучаць гісторыю культуры Польшчы з гісторыяй культурай вашай краіны. У маім выпадку Беларусі. То бок трэба знайсці нейкую такую ідэю, нейкую тэму, якая магла б быць цікавай як для палякаў, так і для беларусаў, украінцаў, малдаван, там шырокая геаграфія, хто можа браць удзел. Дык вось, мяне ў свой час падштурхнула, дапамагла і натхніла зрабіць свой праект Саша Велічка. Ёй вялікі паклон. Неяк мы з ёй вось гаварылі, я ёй распавядала пра сваю гісторыю, пра сваю сям'ю, і яна падказала мне, што гэта ўсё можна падаць у рамах такога праекту на стыпендыю. І зараз будзе гэтая гісторыя. Трэба будзе трошачкі яе паслухаць, каб потым ўсё зразумець. Хто на гэтых здымках? Вось першы здымак. Гэта мой дзед, Шот Іпаліт Антонавіч. Шот – гэта сапраўднае прозвішча. Гэта не напой алкагалёвы. Вось, я ўзяла гэтае прозвішча потым як такі творчы псеўданім. Тут на гэтай фатаграфіі яму яшчэ няма 18 год. І узгадаю, што вся моя сям'я, яна жыла на заходняй Беларусі, і пэўны час гэтай тэрыторыі яны далучаліся да Польшчы. І, напрыклад, у хаце заўсёды гучала беларуская мова, але мае дзядулі, бабулі, яны хадзілі ў школу, дзе навучаліся на польскам, з ксяндзамі, настаўнікамі, лекарамі таксама размаўлялі па-польску. І яны, яны малі такую ідэнтыфікацыю, што яны палякі. Вось, і мой дзядуля, калі быў яшчэ такі вельмі малады хлапчук, ён далучыўся да арміі краёвай. Гэта такія фармаванні, якія змагаліся адначасова і з нямецкімі акупантамі, і з савецкімі захопнікамі. І пасля таго, як скончылася Другая сусветная вайна, распачаліся жудасныя рэпрэсіі, людзей забіралі. І мой дзед нейкі час хаваўся разам з іншымі людзьмі, але на яго данеслі, быў данос, яго злавілі і прысудзілі 12 гадоў калоніі на Калыме. Вось такі, зараз падыходзім да супер цяжкіх тэм. Вось, калі яго забралі, ён потым распавядаў, што ён ужо нават не думаў, што яго будзе сям'я, дзеці, жонка. Не думаў, што ён увогуле калі-небудзь вернецца.
Але ёсць здымкі з правай часткі. Тут вось таксама унізе адзначаем яго народзіны, а ў версе ён з маёй бабуляй Ядвігай, у іх шлюб, потым вось першая дачка нарадзілася. Вярнуўся мой дзед з Калымы пасля больш чым 6 гадоў. Вось 6 гадоў ён там адсядзеў, памёр Сталін, і паволі гэтых людзей пачалі адпускаць. Пачалася такая адліга. Вось, і калі рэпрэсаваных адпускалі, некаторым з іх давалі выбар. У іх пыталіся, ці вы хочаце, каб мы адразу вас адвезлі у Польшчу ці Літву, у Казахстан таксама шмат людзей патрапляла. Ці вы хаціце паехаць да хаты, да сваёй сям'і, да свайго дому, але жыць ужо пры савецкай уладзе. І гэта такая кропка выбару, я лічу, вельмі цяжкая для гэтых людзей. Асабіста вось мой дзедушка, ён выбраў вярнуцца да сваіх бацькоў. Яго не было яшчэ ні дзяцей, ні жонкі. Быў такі план, ён хацеў забраць сваіх бацькоў і разам з імі ўжо падацца на рэпатрыяцыю і спрабаваць выехаць. Так таксама можна было рабіць. Вось, ён вярнуўся, сустрэў маю бабулю, яны падалі дакументы і пачалі чакаць. І за гэты час яны ўжо пабудавалі хату, завялі там нейкую гаспадарку, і калі ім далі пазітыўны адказ, што так, можаце выехаць, ужо мінула 2 гады, і яны вырашылі, што яны застануцца. І вось такая гісторыя. І такіх прыкладаў у Беларусі, не толькі ў Беларусі, вельмі шмат. І я ведаю, што ёсць людзі, якія вярталіся, ёсць людзі, якія адразу з'язджалі. Напрыклад, ёсць такія мужчыны, якія распавядалі сваім дзецям пазней, што яны не хацелі вяртацца ў свае родныя мясціны, таму што ведалі, хто на іх пісаў даносы, хто складаў даносы, і яны баяліся, што яны могуць забіць гэтых людзей. Вось, такія моцныя моманты. Вось з гэтай гісторыі і пачаў нараджацца праект. Спачатку я вырашыла, што я буду збіраць такія расповеды, шукаць людзей. Зразумела, што удзельнікаў ужо амаль не засталося ў жывых, таму я планавала размаўляць з дзецьмі, з унукамі і потым збіраць нейкія такія архіўныя здымкі і з гэтага рабіць выставу. Але пазней мой куратар паглядзеў мае працы і параіў, што трэба ўсё ж такі рабіць свае здымкі. І я пазней, калі назбірала ўжо дастаткова гісторый, то адлюстроўвала іх або сваімі здымкамі, або таксама вось архіўнымі. Тут проста некаторыя здымкі з гэтых часоў. Я пачала збіраць гэтыя гісторыі, знаёміцца з людзьмі, шукаць іх. Гэта было даволі цяжка. Ужо пазней, калі праект выйшаў, то гэтыя людзі пачалі самі са мной сустракацца, бо я пачала недзе распавядаць пра тое, што раблю, і апынулася, што шмат у каго ёсць такія гісторыі ў сям'і. І я слухала гэтых людзей, размаўляла з імі, і амаль кожны мне казаў, што я ведаю не шмат, таму што ў нашай сям'і нельга было пра гэта размаўляць. Гэта было табу. Мы не размаўлялі ні пра рэпрэсіі, ні пра тое, што адбывалася. У маей сям'і тая самая сітуацыя. Я памятаю, як мой дзед, калі яму было ўжо там за 80 гадоў, ён мог ноччу ува сне крычаць, таму што яму ўсё жыццё сніліся кашмары пра тыя часы. Але калі я пытала у бацькоў, яны пазней ведалі нейкую частку, яны там нешта дапытваліся, але ўсё роўна гэта было так складана, гэта былі нейкія вось нітачкі літаральна выцягваліся.
І дзядуля, ён распавядаў толькі нейкія смешныя гісторыі. Ён, прынамсі, можа, разы два ў жыцці распавядаў ўсё, што там адбывалася загалом. А так ён вось любіў нейкія там жарцікі ўзгадаць. І я вось размаўляла, спаткалася, і мне амаль усе казалі, вось моя мама падслухала там некалі вось такую гісторыю. І я зразумела, што гэта сапраўды вельмі важная тэма, пра яе важна распавядаць, каб проста зняць з нас гэтую карму, разарваць гэтае кола, не маўчаць больш, таму што, на жаль, падобныя рэчы адбываюцца зараз. Вось. Таму вельмі важна прагаворваць, каб спрабаваць вылікаваць гэтую нашу траўму, якую мы ўсе маем. І далей я сабрала на сённяшні час у мяне ёсць 6 гісторый. Вось калі яны ў мяне ўжо з'явіліся, я думала пра форму, як гэта ўсё можна падаць. Не было ўжо часу і рэсурсу, каб ладзіць выставу, я зрабіла сайт. І да мяне прыйшла такая ідэя, што вось гэтая кропка выбару, гэтае пытанне, якое задавалі тым людзям, ці вы хаціце вярнуцца ў хату або выехаць, яно актуальна і зараз. І я думаю, што, напэўна, кожны, хто зараз тут прысутнічае, ён у сваім жыцці з такім пытаннем так ці інакш сустракаўся. І кожны з нас зрабіў гэты складаны выбар і робіць яго кожны дзень, і плаціць за гэта сваю цэну. Кожны гэты выбар, ён мае сваю цэну. І мне было вельмі важна, мне хацелася свайго гледача хаця б на хвілінку не тое паставіць у гэтае становішча, гэта, канешне, не, але проста каб глядач на хвілінку задумаўся пра гэта пытанне. Таму сайт пабудаваны так, што ў ім ёсць 2 кнопачкі: з'ехаць, застацца. І вы можаце выбраць толькі одну старонку, один раздзел паглядзець, або паглядзець гісторыі людзей, якія вырашылі з'ехаць, або тых, якія хочуць застацца. Канешне, я ведаю, што тэхнічна гэты плоцік можна лёгка перапрыгнуць, але для мяне важна гэтая ідэя. Я прапаную такія правілы гульні, каб нешта адчуць. Вось. І таму я, канешне, не магу паказаць вам усе здымкі, але сёння эксклюзіў. Вось. Я бы хацела распавесці 2 гісторыі. Адну з раздзелу «Астацца», іншую з раздзелу «З'ехаць». І, канешне, яны будуць пра каханне. Без умоў. Вось гэтыя, дарэчы, здымкі я рабіла яшчэ ў 2020 годзе. Гэта мой дом у Падбалоце. Вось, а гісторыя, якую я хацела падсвяціць гэтымі здымкамі, адлюстраваць, яна пра жанчыну, якая была закахана ў хлопца. Хлопца забралі, ён адсядзеў лагеры, а пазней, калі яго адпусцілі, ён трапіў у Казахстан. І яны ўвесь час перапісваліся, дасылалі лісты адзін аднаму. І гэты мужчына, ён яе клікаў да сябе, клікаў у Казахстан, каб яна прыехала. Вось, але яна ўсё не ехала. І людзі, якія ў вёсцы не вельмі добра да гэтай жанчыны ставіліся, яны казалі, што вось яна шкадуе гаспадарку, яна, вось яе ёсць карова, там яшчэ нешта, яна вось такая ставіць каханне на другое месца. Але, на жаль, не засталося людзей, якія, напэўна, паразмаўлялі з гэтай жанчынай, напэўна, у яе нешта запыталі, зазірнулі ў душу. І іншыя бабулі, якія з ёй сябравалі,
Яны распавядалі, што кожны раз, калі была нейкая сумесная праца, і яны разам начавалі ў хаце, яны чулі, як гэта жанчына плача па начах. І вось, калі мінуў нейкі час, мужчына гэты ўжо вырашыў, што будзе крочыць сваёй дарогай. Ён адправіў ёй усе лісты і нават яе фатаграфію. Вось, і так яна засталася, вырашыла застацца. Мы дакладна не ведаем да канца чаму, але вось так. І такіх гісторый пра жанчын я чула даволі шмат, і яны мяне вельмі ўражвалі. Калі ў мяне з'явіцца рэсурс неяк працягваць гэты праект, я б хацела нават больш яшчэ распавесці пра жанчын, таму што яны былі сапраўды ў вельмі складаным становішчы і таксама прыймалі свае цяжкія выбары. І вось наступная гісторыя, яна пра жанчыну, якая вырашыла з'ехаць. Калі яе мужа забралі ў лагер, у іх ужо было 2 дзяцей, 2 хлапчукоў. Вось, яна засталася жыць разам са сваёй сям'ёю. І калі гэтага мужчыну звольнілі, ён вырашыў, што паедзе ўсё ж такі ў Польшчу. Там нават да канца невядома, ці гэта было да канца яго такое вольнае рашэнне, але гісторыя распавядае так, што ён не хацеў, баяўся вяртацца ў край, дзе пануе савецкая ўлада. Вось, і ён паехаў у Польшчу. І жанчына гэта, яна вырашыла, што яна зробіць усё, каб быць разам з ім. У тыя часы гэта было вельмі складана, і ўся сям'я збірала яе, збірала грошы. Яны прадалі шмат рэчаў, амаль усё, што ў яе было, карову, там складалі, збіралі гэтыя грошы, каб адправіць яе за мяжу. Атрымалі гэтыя дазволы. Вось, яна... Гісторыя скончваецца добра. Яны пачалі жыць разам у Варшаве, у іх нарадзілася яшчэ 3-е дзіця. І яны шчасліва пражылі сваё жыццё. Гэта вельмі такі асабісты праект. Я яго сапраўды дастала так з сэрца. Але я думаю, што і ў гэтым ввогуле сэнс нешта рабіць. Вось. Дзякую вам вялікі. Я чакаю вашыя пытанні. Я не хацела займаць так шмат часу доўгімі нейкімі апавяданнямі. Хачу пагаварыць, запытацца, што вам цікава паслухаць і даведацца, і вось. Буду рада. У меня быстрый вопрос. Как долго ты уже работаешь над этим проектом? Стыпендыя была у мінулым годзе. І я вельмі актыўна ім займалася, калі магла скінуць гэтае пытанне грашовае з галавы. Вось. Зараз я актыўна ім не займаюся. Я падтрымліваю сайт, я знаёмлюся з людзьмі, вось з кім заходзіць размова пра праект. Трапляюцца такія людзі, якія пачынаюць свае гісторыі расказваць. Я іх паволі пакрысе збіраю. І я б хацела, канешне, зноў знайсці час на тое, каб працягнуць, але ось пакуль ён у такой форме. Сайт, дарэчы, ён ёсць у шапцы у профілі ў маёй інсце. Калі вам будзе цікава паглядзець, то запрашаю перайсці там па спасылцы і выбраць або з'ехаць, або застацца. Вось, то бок, актыўна я яго рабіла паўгады. Вось так, каб збіраць гісторыі. В прошлом годзе так. Просто там были фотографии, которые ты говорила, что делала еще в 2020 году у себя в директе. Так. Это ты раньше уже думала об этой теме? Не. Вось гэта і цікава, што яно так склалася, што я тады ў 2020 годзе зрабіла гэтыя здымкі, і яны вельмі доўгі час у мне проста ляжалі. Вось неяк, у мяне такое бывае, што я магу нешта зрабіць,
І потым я такая, я ўвогуле не ведаю, што з гэтым рабіць, да чаго яно, неяк не находзілася ні форма, ні настрой. І там было столькі падзей, што не да таго. І калі я ўжо была ў Варшаве, і я зноўку адкрыла гэтую папку на диске, і я паглядзела гэтыя здымкі, і я так подумала, вау, яно так склалася. І гэта як бы і здзіўляе, і не здзіўляе адначасова, таму што у гэтай хаце ўсё гэта адбывалася, у гэтай вёсцы адбываліся гэтыя гісторыі. Таму я думаю, што такая калектыўная падсвядомасць тут таксама спрацавала. І, на мой погляд, яны адно да аднаго неяк спалучыліся. Адкажы, калі ласка, ці псіхалагічная адукацыя не ўплывае на працу фотографка? Ці калі ўплывае, то якім чынам? На сюжэты ці образы? Так, я часта чую гэтае пытанне. Я упэўнена, што мала хто ведае. Я па адукацыі псіхолог, я скончыла БГУ у Менску. Потым я працавала 6 гадоў рэкруторкай у IT-кампаніі. Вось таму я не ведаю, я не магу назваць сабе такім псіхолагам, але падчас тых 5 гадоў ва універсітэце я дазналася пра тое, што такое архетып, што такое падсвядомасць, калектыўная падсвядомасць, памяць, як яна працуе. Упэўнена, што усе гэтыя веды можна было б атрымаць і нейкім іншым шляхам. Вось, таму і так і не, адказ на пытанне. Нейкія рэчы дапамагаюць веды, але такое, каб я неяк... Хаця... Добра, зараз в працэсе ўзгадала адну думку. Тут ёсць партрэтная фотографка Аліна, Каця. Думаю, яшчэ ёсць людзі, якія працуюць з людзьмі. І фотасесіі з людзьмі для мяне асабіста гэта часта маленькая псіхатэрапія. Таму што бывае, прыходзяць людзі, якім, можа, не так патрэбныя здымкі, колькі патрэбна апынуцца ў нейкім бяспечным асяроддзі, паглядзець на сябе збоку, адчуць нейкі гэты кантакт, атрымаць новы ўзровень упэўненасці ў сабе, ў сваіх сілах, у сваёй прыгажосці, нешта распавесці. Таму так, вось у гэтыя моманты я асабліва адчуваю псіхалагічны бок працы. Але ці патрэбна для гэтага 5 гадоў было вучыцца? Напэўна, патрэбна. Па-перше, дякую тобі вялікі за твою розповідь. Це було вельми цікаво, так трапьотка, так кранально, да. По-друге, дякую за те, що ти така приводжуєш сьогодні. Це просто так, я не можу просто так слухай, хлопець розглядає, слухай. У мене таке питання. Ми зараз усі знаходимося у Варшаві, на жаль, у вимушеній міграції. І я хотіла запитати, ці паўплывала эміграцыя на твою творчасць і працу? Калі паўплывала, то якім чынам? І як гэта ўвогуле? Ці ёсць розніца паміж тым, як яно было ў Менску і як яно зараз? Кароткі адказ так. Дякую, Ганна. Наступне пытанне. Не, сапраўды паўплывала так, што я за гэты час апынулася некалькі разоў у вельмі цёмных месцах сваёй душы, у вельмі цяжкіх станах. Вось я пераехала разам з мужам, зараз я адна.
Напрыклад, пачнем з гэтага. І тое, праз што мы тут усе разам праходзім, канешне, гэта выпрабаванні. І я вось на такіх арэлях гойдаюся, што я дрэнны фатограф, у мяне нічога не атрымаецца і не атрымліваецца, і я раблю нейкае абы што, да таго, што ўсё нормік, нармальна, працуем далей. Але што я хачу падкрэсліць, што ў гэтых крызісных станах адбылося і шмат добрых, класных падзей і рэчаў. Дакладна міграцыя звяла мяне з велічэзнай колькасцю суперталенавітых, суперкласных людзей. Вось вы тут усе разам, вельмі шмат знаёмых людзей, творчых. І здарыліся такія калабарацыі, пра якія я нават у Менску не думала і не марыла. І таксама пачалі з'яўляцца магчымасці ўсё ж такі зарабляць толькі фатаграфіі, а не спалучаць гэта з нейкімі іншымі яшчэ прафесіямі. Я не ўпэўнена, ці у мяне б гэта атрымалася, таму што тут як бы трэба актыўна махаць крыламі, каб хаця б заставацца на адным месцы. Вы ўсе гэта ведаеце. Вось, таму, так, знаёмства, калабарацыі, нейкі новы ўзровень кліентаў. Там прыходзілі, звярталіся да мяне цікавыя брэнды у адзення. То бок, былі такія працы, я была супер задаволена, што я з імі працавала. І вось зараз тая кропка, у якой я знаходжуся на сённяшні дзень, як я на пачатку казала, я выйшла з такога моцнай крызы, у якой я была ў кропцы, што я дрэнны фатограф, у якога нічога не атрымаецца, у кропку, што мне трэба больш звяртацца да сабе, да сваіх каранёў, як бы гэта пошла не гучала, да сваёй аўтэнтычнасці, ідэнтычнасці. І ўжо вось з гэтым не плысці, не ісці ў бок, я раблю любую працу, здымаю вяселле, хрысціны, там, я не знаю, похараны, ўсё, абы толькі на кусок хлеба зарабіць, а ўсё ж такі шукаць тых людзей, якім будзе блізка тое, як я выказваюся, і яны будуць, мне за гэта плаціць. Але для гэтага я зразумела, што вельмі важна ўзмацняць вось гэты свой стыль і свой погляд. У мяне быў такі перыяд, тут ён распачаўся, што я проста згубіла сабе, я так гэта адчувала, што я пытаюся рабіць, як нехта іншы робіць. Я раблю здымку, і я там шукала вось гэты кампраміс, і таму ў мяне нічога не атрымалася, і я пачынаю сябе дзяўбсці, што атрымалася дрэнна, а так здарылася, таму што я здрадзіла сабе у першую чаргу. Вось зараз я неяк так гэта адчуваю. Не ведаеце, вы не губляеце маю думку, мне здаецца, яна такая недзе плавае. Лідія, зараз можеш тады падсумаваць, сфармаваць, вось на чым зараз твоя ідэнтычнасць стаіць, вось нейкі такі ты, Ханны Шот, 2025 год, міграцыя. Так, першае падсумаванне, вось, і... Так, я зразумела. Конечно. Хто сказав? Сказала Настя Канва. Яшчэ і так, сіренкі. Распавяду зараз. Ёсць такая класная практыка, яна такая банальная, што нават сорамна распавядаць, але яна працуе. Садзішся і записваеш словы, якія вось твае, якія цябе характарызуюць, якія лезуць там з тваёй падсвядомасці.
І вось некую частку гэтых слоў я сёння сабрала на гэтых слайдах. Вось я б дадала сюды яшчэ міфы, казкі, чараўніцтва. Я разумею, што мяне гэтыя тэмы вельмі вабяць. Плюс я б дадала сюды асаблівасці свайго характару. Ён меланхалічны, паверце мне, нават зараз тут такая стрэсавая сітуацыя. Вось. І калі збіраеш гэтыя словы разам, карцінка адразу становіцца такая яскравая. Але я ўсё ж такі больш візуал. І у мяне ёсць некалькі дошак на Пінтэрэсце. Адна дошка называецца «Growing my style». Туды я збіраю зараз нейкія новыя рэчы, якія мне падаваліся недасягальнымі. Быццам бы гэта супер круто, але я такое не зраблю ніколі. Вось я зараз зняла гэты блог, і я пачала туды накідваць без страху просто ўсё, што падабаецца. Так, гэта ж Пінтэрэст. Там ўсё іншае. Вось. А другая дошка таксама вельмі раю такое практыкаванне зрабіць. Не я яго выдумала, са мной падзяліліся разумныя людзі. Першая пачатковая крыніца — гэта жанчына-сексолаг. Значыцца, практыка такая. Таксама адкрываеце Пінтэрэст і пачынаеце выбіраць карцінкі, дадаваць на дошку, які у вас асацыююцца са словам «сексуальнасць». Чаму такое слово раптам тут з'явілася ў нашай размове? Пад іконамі, о Вольгі. Таму што, ўсё ж такі, гэта жыццёвая энергія, энергія лібіда. Гэта энергія вельмі зараджана. І паверце на слова, гэта вельмі прыемная практыка. Я дадавала тут галоўнае адключаць гэтага крытыка ўнутранага, трошкі адключаць галаву. У мяне там, напрыклад, лімоны. Я так люблю лімоны, жоўты колер і гэтую кіслату. І вось я потым такая, вось яно калі збіраецца, для кагосьці гэта словы, для кагосьці музыка, для мяне гэта карцінкі, гэта візуал. Так мой мозг працуе. І вось я гэта збіраю і такая, а не дзіўна, чаму я, па-першае, люблю гэтыя лімоны есці, па-другое, я прыходжу у парфюмерную краму, і я беру ўсё, што пахне цытрынай. Вось адкуль бяруцца гэтыя карані. І то бок вы гэта збіраеце. І гэта такое цудоўнае даследаванне сябе атрымліваецца. Потом просто так цікава назіраць і разумець, што, адкуль, а чаму гэта падабаецца, а чаму тое. І вось калі, як з траўмай, такі ж прыклад, калі мы наши вось такое размытыя пачуцці пераводзім у форму, словы, карцінкі, малюнкі, музыка, мы з падсвядомасці дастаём у свядомасць гэтую інфармацыю, і гэта нам дапамагае больш і прафесійна ёй карыставацца, і кантраляваць гэты працэс. То бок, напрыклад, калі я вырашыла, калі я перастала саромецца і такая, я глядзела ўсё дзяцінства на гэтыя іконы, вось падабаюцца мне такія ручкі, вось гэта ўсё, маё, ўсё, і я буду гэта рабіць. Так, і я, выцягваю гэта ўжо у такую сваю свядомасць, і такая, вось гэта мой мудборд, гэта мой інструмент. І я магу ўжо ўпэўнена ісці і далей туды паглыбляцца, вывучаць, шукаць больш натхнення. І так зусім працуе з кожнай тэмай. Нормально? Адказала? Памагала твоя псіхалагічная адукацыя? Псіхалагічная адукацыя ўсё ж такі дапамагла. А як даўно ты выкарыстоўваеш гэтую практыку? Пра вось гэтай дошкі і ўсё такое? Вось апошні год. А таксама вось гэтыя дэпрэсіі, крызісы, цёмныя часы,
Ну, якби у нас який тут вибір? Або легче, або плисти. Ну, ми пливемо, і я так само почала так, постійно шукаю некі штуки, які мене будуть підтримувати. Я так само хожу, беру консультації у інших фотографів. Так само вельми важна така тема – розмовляти про свою фотографію з ким-небудь. Просить зворотную связь. Ну, тут такая праца, что шмат сам сабе нешта за компом сядзіш, там кавыраеш, прыйшлі кліенты, яны, можа, там ввогуле першы раз фоткаюцца. Ну, з кім ты пагаворыш, з кім, як бы, знойдзеш. А калі пачынаеш у размове прагаворваць, нават як я разам сёння з вамі нешта новае разумею, таму што прагаворваю. Вельмі хочется дадаць, што ну і неяк паўтарыцца, што ёсць у нас такі фармат, як самапрэзентацыя, куды можна прыйсці і паказаць сваю фатаграфію, і гэта не толькі каб паказаць гэта аўдыторыі, а таксама і для сябе падсумаваць тую практыку, якая зараз ідзе, і неяк яе для сябе таксама зразумець. І вось, дзякую, Каця. Я зараз, пакуль ты гаварыла, яшчэ такую, мне падаецца, важную думку схапіла дадаць, што я б не хацела, каб склалася такое ўражанне, што вось я тут у касцёле пасядзела і толькі каля рэлігійная фатаграфія з гэтага выплыла. Гэта пра тое, што, як бы, разумееш, вось гэтыя важныя свае моманты, якія фармуюць унікальнасць, якую потым можна ўжо выкарыстаць у камерцыі. І вось такі ключык, пра які шмат гавораць, там, як адстроіцца ад канкурентаў. Это вось всё. Я асабіста толькі ў працэсе, я толькі пачынаю гэты шлях, безумоўна, не эксперт, але я бачу для сябе, што гэта добры кірунак. Вось, каб не губляць вось гэта сваё. Я думаю, што тут, я ведаю дакладна, шмат каму ёсць чым на гэты тэмат падзяліцца. Зараз ты задаеш Столькі творчых людзей. Так, так. Дайце зворотную сувязь. Ці у вас так, ці у вас неяк інакш. Як вы не губляеце сабе ў гэтым камерцыйным свеце? Ой, мне здаецца, я губляю. Часам я губляю, потым іду да ложка, ляжу ось так, і ось гэта ўсё адбываецца. І потым такая, добра, і што ж мне на самой справе падабаецца, што я хачу. І я ўжо іду не да Пінтрэста, а да Інстаграма. Ёсць там нейкія фотографы, якія мне вельмі падабаюцца. Я гэта ўсё сохраняю. І потым гляжу уже, калі гэта ўсё разам. Ага, то есть гэта мой напрамак, добра, фіксуем. І наступны раз, калі ўжо да мяне хтосьці прыходзіць, я трошки карэктую, гавору, што вось так мы рабіць не будзем, так будзем. І вось іду туды, але ну, гэта заўсёды не штосьці такое, што ну все, я гэта зразумела, і іду, і ў мяне ўсё роўна. Ну не. Горкі, так. Ну і такія пошукі кампрамісаў з кліентамі таксама. Вось. Але мне падаецца, што пра вось тых творцаў, якія жорстка трымаюць свае асабістыя кардоны, свае межы, пра іх потым гавораць з павагай. Ну, у мяне ёсць такія выпадкі, што людзі пішуць мне ў інсту: а дзіцёнка паздымаеце? А мне там тараканы выпадаюць. Так, ну, давайте, як бачыце. Так, что точно нет? Что точно не возьмешь с собой? Что точно нет? Выпускные альбомы. Слухай, цікавае пытанне. Вось, цікавае пытанне, што калі кліент гатовы працаваць у стылістыкі, то чаму б не? Але дзеці.
дзеці мне складана дзяцей здымаць і ну неяк вось у мяне ўсё ж такі адзін з тэгаў маёй творчасці гэта тэатральнасць, тэатр, пастанова і вось неяк мне падаецца з дзецьмі яно не супер. Але я не супраць дзецей ні ў коім выпадку. У меня есть питание про твою сяброўку з вёсак. Ульяна, ты так. Я штосьці сказала і так. сказала, што яшчэ штосьці распавядзеш. Ну гэта просто моя сябровачка, якая у маім сэрцы, але зараз яна далёка. Яна вось выбрала накірунак Азіі для сабе. І мы з ёй ўжо не бачыліся, сколькі там, 2 гады, я нават лічыць не хачу. І я вось, таму мне быў такі асаблівы паклон, я бог. Сумую. Яна, напэўна, адзіная мадэлька, якую ты менавіта фоткала ў сябе там на вёсцы, так? Так. Я не збіралася рабіць гэтыя здымкі. Ну як? Ну, якби я взяла фотик з сабой, але у мяне не было нейкага, што ось я еду зараз гэта зрабіць. Мы тады быў такі, ну, таксама ўжо даволі напружаны час, і вось вырашылі на некалькі дзён з'ехаць у вёску, адпачыць, пабыць там. І вось, Ульяна мадэль, дарэчы, яна працавала так, яна такая прыгожая дзяўчына. Ну і як гэта здараецца, калі ёсць апарат, ёсць мадэль, ёсць побач такое асяроддзе, якое проста звініць усё энергіяй, то ну вось мы рабілі тут, я абрэзала гэты здымак з кветкамі, яна ляжыць у такой балеі. А тут з левага боку яна ў ёй сядзіць, у гэтай балеі я мылася ў вёсцы, усе дзеці, усе ў такой балеі мыюцца з кубачкам такім, або з якім-небудзь гэтым палівалкай. І менавіта гэтыя белыя кветкі. І потым праз 2 месяцы дзяўчаты выходзяць з белымі кветкамі на вуліцу. Ну так, нешта там звінела. Касцюм гэты чорны, у якім яна сядзіць, гэта касцюм майго дзядулі. Ну, неяк, бачыце, я, можа, не добра падрыхтавалася, там ёсць больш гэтых здымкаў. Ну, вось тут з гэтымі кошыкамі, напрыклад, гэта таксама яна. Ну і гэта таксама. Такі важны чалавек. Хочеться вам подякувати за таку фінальну історію, що дуже уважна. Технічне питання полягає над тим, як ви записуєте ці історії, записували, чи ви записуєте аудио, чи відео, як архівусні історії, чи ви плануєте багато перші страниці не опублікувати. То там короткий зміст, да, історії і по-англійськи. Так. Чи планується, може бути, білоруська версія? Може бути, ви могли дати які поради, лайфхаки людям, які збираються продавати заявку на антропологію? Ой, канешне. Ну, пра гэта я магу доўга распавядаць. Першае пытанне тэхнічнае. Насамрэч такі вельмі далікатны момант, таму што некаторыя людзі, яны баяліся трошкі даваць гэтую інфармацыю, і яны не хацелі ніякіх ні відэа, ні нават аўдыа запісаў. Аўдыа я таксама спрабавала рабіць, потым вельмі шмат часу ў мяне займала пераслухоўванне з аднаго боку, але з іншага боку, ну, гэта таксама было карысна. Я записывала просто. Выбірала, і гэтыя размовы, яны не былі такія, што вось чалавек прыходзіў і такі, вось у мяне ёсць вось такая гісторыя. Мы сустракаліся, пачыналі нешта, а вось што ў цябе, а як было, і людзі пачыналі таксама шмат пра сваё дзяцінства распавядаць, і гэта была такая жывая размова, з якой я потым выбірала, ну, такія самыя кранальныя моманты для сабе, якія мяне асабіста ураджвалі, выбірала моманты
агульныя. Там, напрыклад, ёсць такія допісы, якія сустракаюцца амаль у кожнага чалавека. Напрыклад, пра тэму табу, пра тэму падслуханых гісторый. Вось, таму я і так іх абагульняла. Вось, але, канешне, мне б хацелася зрабіць і па-беларуску таксама. Проста было мала часу, і я разумела, што я хачу так універсальна, максімальна універсальна гэта зрабіць, каб потым яшчэ дасылаць у розныя крыніцы. Таму пакуль ён на ангельскай, але, канешне, было б файна і па-беларуску зрабіць. А пра Гаўду Палонію, значыцца, бярыце рэкамендацыі ад палякаў. Там патрэбна две рэкамендацыі ўзяць. Можа, у іх нешта змянілася, можа, зараз адну. Але калі я падавалася, было две. І важна, каб яны былі ад палякаў, не ад беларусаў. Гэта менш каціруецца. Важна, каб праект быў шчыры, кранальны, неяк вось на мяжы праходзіў. І што з такіх яшчэ суперважных момантаў? Добра, трэба зрабіць партфоліо, уладкаваць яго. Я пра гэта нічога не ведала. І я звярталася за дапамогай вось акурат да Сашы Велічка. Не ведаю, ці да яе зараз можна звярнуцца ці не, але яна можа дапамагчы з тым, каб добра падсумаваць партфоліо. Гэта вельмі важна. Ну, і ёсць яшчэ ў нас такія спецыялісты, то бок, каб нехта праглядзеў прафесійна, каб гэтыя праекты ўсе былі уладкаваны, не было кашы. Ты говорила, что у тебя достаточно меланхоличный характер. Да. Как это проявляется в конкретных съемках, в общении с людьми? Потому что много людей, у них у всех очень разные энергии. Они по-разному могут насесть, могут тоже так немножко замереть. Как вообще раскрывается вот эта меланхоличность в работе? Я б тут правяла такую мяжу паміж творчымі здымкамі і паміж камерцыйнымі здымкамі. Калі гэта творчыя здымкі, я часцей за ўсё запрашаю у якасці мадэлей людзей, якія мяне вельмі натхняюць, у якіх я ўжо закахалася. А гэта, я думаю, вельмі важна закахацца ў чалавека, якога ты здымаеш. І тут як бы адна гісторыя, або прыходзяць людзі з досведам вялікім, і з імі таксама лёгка працаваць. І тут я магу дазволіць сабе, ну, я люблю такі настрой, такія позы, такія рукі, якія, мне падаецца, людзьмі ўспрымаюцца пра грусць. Ввогуле, мяне вельмі часта называлі грустным чалавекам. Падыходзілі часта і пыталі: «Аня, почему ты грустишь?» Кажу: «Ну, у мяне твар такі, ну не магу нічога з тым зрабіць». Вось мне цікава тэма слёз і плачу. І у мяне таксама ёсць шмат здымак, дзе гэта так ці інакш неяк прысутнічае. У мяне амаль што няма партрэтаў з усмешкаю. Вось, ну, неяк не кладзецца, не ўмею. Але калі казаць пра камерцыю і, напрыклад, прыходзяць людзі, хто замаўляе індывідуальную фотасесію, тут я, канешне, прыслухоўваюся да пажаданняў чалавека максімальна, наколькі атрымліваецца. Намагаюся зразумець, які ён, як яму больш камфортна. І, канешне, я вытрачаю добрую палову агульнага часу на тое, каб пабудаваць гэты кантакт і давер. Каб чалавек пачаў дыхаць і трошачкі... Вось я зараз таксама не дыхала ўвесь гэты час. Зараз першы раз. Я вось нават злавіла такое, што адлюстроўваю. Я, напрыклад, пачынаю здымаць чалавека, я ўжо свядома гэта раблю. Я такая: «Так, Аня, ты дыхаеш ці не?» Бо калі я не дыхаю, гэта значыць, што чалавек таксама не дыхае па той бок.
Так, всю камеру адкладаем, падышалі. І потым, што я намагаюся зрабіць, я влюбляюсь. Паэтычна так гучыць, але сапраўды гэта так. У мяне нейкі мэч адбываецца ў той момант, калі вось я больш за ўсё пачынаю так любавацца шчыра тым, што адбываецца. І з кожным неяк па-свойму. Хтосьці прыходзіць ужо такі пластычны, там нават можам уключыць музыку, ён проста будзе рухацца. Камусьці трэба, і такіх людзей шмат, прямо сказаць, якія позы. Я стараюся ад гэтага адыходзіць і спрабаваць усё ж такі неяк больш шукаць натуральныя рухі, але не заўсёды гэта атрымліваецца. Бывае, што прыходзіць чалавек, якому дакладна трэба сказаць: вось так сядзеш, вось сюды нагу, сюды галаву. І яны вельмі ўдзячныя, што ім далі такое ТЗ, і яны пайшлі, выклалі гэтую фотку LinkedIn, і як бы усе задаволеныя. Адказала я? Ну, наверное, еще вот микропитание. Вот если ты видишь, что в моменте человек зажатый и стрессанул, ты говоришь, что ты откладаешь камеру и дыхаешь. То есть ты можешь прямо сказать: давай сейчас маленькую паузу, просто с тобой, не знаю, поговорим, подыхаем или еще что-то. Или ты стараешься это как-то незаметно в себе восстановить, и человек уже подхватит. У сабе дакладна трэба восстановіць, бо гэта такі вось кантакт, абаюдны працэс. Я не адкладаю, я не раблю так, што тыпу вось мы адклалі фоцік і там пайшлі расслабляцца, бо я разумею, што калі я чалавеку буду казаць: слухай, не, ты напружаны, расслабся, нікой адваротны так эфект. Я просто, напрыклад, кажу: а зараз дышым, так, удох-выдох, там, пагналі далей. Неяк намагаюся гэта просто вплетаць. І я не затыкаюсь на съёмкі. Цэлы час я нешта гавару. Я прагаворваю ўсё, што я раблю. Так, зараз я прыстрэльваюся да святла. Ён нешта расслабіўся, ты ўжо свае партрэцікі зрабіла. Ён уже расслаблены, такі: ось, а зараз мы там здымаем. Зараз я гляджу, што атрымалася. Глядзі, як прыгожа. Зараз я памяняю там аб'ектыў. Ты вельмі прыгожа. І я не маўчу. Я думаю, што гэта таксама ўплывае. Хто быў у мяне на здымках, тут распавядзіце. Хочу долучыцца, што сапраўды Аня стварае такую супербяспечную атмасферу, з ім пашчасціла з усіх бакоў і проста назіраць. І ты просто адчуваеш сябе самай такой прыгожай, вельмі так расслаблена, вельмі все такой мяккай, нейкай такой сваёй сілай падтрымліваеш. І колькі учора гэта сыпалася кампліментамі, все супер шчыра, і гэта сапраўды так разнявольвае і падтрымлівае, і адчуваецца, счытваецца, што гэта так шчыра, так. І думаеш: боже, калі я столькі апошні час чулася сябе кампліментаў ці штосьці такога добрага, сапраўды так. Так, і вось пакуль Наста гаварыла, я яшчэ ўзгадала, што вось таксама я сутыкаюся з такой праблемай на здымках пазіравання, так, што вось нехта разняволены да такога, што ён там паклаў ручкі і ўсё, ўжо прыгожа. А нехта сядзіць і чакае, пакуль будзе гэта каманда. І вось спрабаваць проста розныя падыходы. Спачатку спрабаваць позу, а потым я заўважыла, як толькі я такая: а зараз я праверу, што атрымалася, чалавек такі: сел прыгожа, капец. І сразу такая: замерлі. І продовжуємо. Ось такі яшчэ момантик у мяне працуе калі-нікалі. Але тое, пра што ты кажаш, гэта сапраўды вельмі складана. І тут кожны раз нешта, нейкі новы ключик трэба шукаць, і не кожны раз яго можна знайсці. На жаль.